Гэты год у Маларыцкай районнай бальніцы называюць ураджайным на маладых спецыялістаў. Сёлета медыцына района папоўнілася 30 новымі кадрамі. У раён прыехалі працаваць 14 чалавек сярэдняга медперсанала і 16 урачоў. Сярод іх ёсць і сямейная пара – Марына і Юрый Лазнуха. Юрый – урач-анестэзіёлаг-рэаніматолаг, трапіў на працу па мэтавым накіраванні. Выбраў такую должнасць, ответственную, вот, што бліжа па духу было. Работается, в принципе, хорошо. Самое главное, чтобы коллектив был хороший и руководство. Что, в принципе, у нас все это есть. За плячыма у Юрыя вучоба ў каледжы, а пасля паступлення ва ўніверсітэт яшчэ і праца фельчарам хуткай дапамогі. Са сваёй будучай жонкай Марынай малады ўрач пазнаёміўся ва ўніверсітэце. Марына Лазнуха цяпер акушар-гінеколаг у жаночай кансультацыі Маларыцкай цэнтральнай раённай бальніцы. Сюды па размеркаванні адправілася на працу ўслед за мужам. Гэта галоўны плюс, кажа малады ўрач, і ў цэлым за некалькі дзён працы ў жаночай кансультацыі умовамі задаволена. Здесь нам выдалі жыллё, ну пока еще вопрос решается о жилье, пока мы снимаем квартиру. Вот. Но помогают, все хорошо, то есть нравится. Что касательно работы в женской консультации, то все хорошо, коллектив хороший, оборудование хорошее, новое, компьютеризировано все. Вот. Есть кабинет хирургической патологии, в котором мы можем проводить разные манипуляции. Там тоже новое оборудование, также УЗИ-аппарат хороший. Сёння установы аховы здароўя района забяспечаны медыцынскімі кадрамі. Закрыты пытанне з недахопам спецыялістаў у гінекалогіі, няма праблемаў з урачамі агульнай практыкі і не толькі, запэўніла кіраўніцтва Маларыцкай цэнтральнай раённай бальніцы. Мы вот знали, что у нас недостаточно количество, особенно фельдшеров, потому что необходимо, чтобы было два фельдшера в бригаде скорой помощи, помощники врача, фельдшера то же самое. Мы, в принципе, укомплектовались ими, на сегодняшний день такого дефицита у нас нет. Пришли молодые специалисты, мы сейчас подготовили пакет документов, вот семейные врачи есть и другие, которые прибыли к нам, пакет документов для того, чтобы выделили им арендное жилье. А так, в основном, мы их селим в общежитие, которое здесь в районе у нас есть. Учарашние выпускники университетов и каледжаў зрабілі свой першы крок па кар'ернай лесвіцы. Па размеркаванні яны павінны адпрацаваць 2 гады. Анастасія Цукун, Тыграна Капян, Тэлерадыёкампанія Брэст.